Доброго ранку, сябры. Привітання! А у нас тут самий ранец морські баталії. І хтось уже стратив амаль усю свою флотилію. Недовго будеш радуватися. В4. Ой-ой, боюся. І знов Касечка мимо. Подумаєш, проіграла бой, але війна ще не скончилася. Ти менш балбачи, моя черга. А10. Ну, Лесик, здається мені, що ти у самому початку змахлявав і підглядів мою розстановку сил. Нічого я не подглядел. Просто у меня добрая интуиция. А ты не оттягивай момент. Ну что, поранил? Пораню. Добро, Кася. Даю тебе шанец. Як сапраўдны джентльмен соступлю ход. Ой, які ми добрі. Ну, дякуй, друже. Дай 7. Почекай, Кася. Чуєш? Нейкий пах неприємний. А, это пах моей перемоги. Ну что, поранила? Ці потопила, а? Кася, неужели ты ничего не отчуваешь? Пластик нейкий. Ой, Лесик, не видумляй. Я не видумляю. Треба припинить гульню і знайти, откуль пах відчувається. Ну, ось ти завсюди так. Як тільки мені шанцевать починає, одразу нечто не придумаєш. Тебе що, нос не дихає? О, вось гэта парфума. Я б так само нічого не адчував, калі б столькі адеколону на сябе наліў. Ой, і що ти розумієш? Я дівчинка, а дівчинка повинна користатися парфумой. Все, гуляємо далі. Кася, якая гульня? Кажу тобі, у нас нешта тут плавиться. Може, ти щось на плиту поставив і забив? Ні, а ти? Я ні. А комп'ютер включений? Ні, апошні раз його учора уключав і з розетки докладно пам'ятаю виключив. Тоді тобі подалося. Давай протягувати нашу гульню. Давай. Я ще раз питаюся, де 7? Мимо. І знову. Ну не твоє гэта морський бой. Доброго ранку усім. Як справи, сябри? Привітання, Біята. Ось з Лесиком у морський бой гуляємо. І хто виграє? А ти як думаєш? Чекайте. А чому нас пахне? Я ж тобі казав, Кася, що мені не подалося. А я нічого не відчуваю. Треба шукати, сябри, кад беди, якої не відбулося. Ми вже обміркували різні варіанти, але так і не зрозуміли, откуль гэты пах ідзе. Треба я ще раз усе перепровірити. Так, Лесик, іди на кухні погляді. А я проверю у інших покоях. А мені що робити? А ти тут, на місце глядіся. Ага, добре. Ага. Б2, Б4 і 5. Все наляпив в одно місце. Запомним. І у нас тут не раз поглядим, хто кого. Вось, Кася, ти і попалася. Подглядываєш? А я ще махляром мяне називала. А ми ж уже скончили гульню. Ну що, що-небудь знайшли? Ні, а ти? А я знайшла І що? електросушилку. Признавайтеся, хто її включив? Ой, я з вечора ботики поставила сушиться. І увесь гэты час яны сушилися? Ну, я забилася. Ну, Кася, сушилка амаль плавиться почала. Яшчэ крыху, і пожар у нас тут би адбыўся. Добре, що Біята прийшла. Ну, я ж не хотіла. Ну, так атрымалася, пробачте мяне. Кася, з електроприборами варто бути вельми уважливим. Не покидати їх у схованих для огляду місцях. Тим больш на такий довгий час. Так, і на ночах необхідно відключати. Нават телевізор? І телевізор, і радіо. А так само і мобільні телефони не треба покидати заряджатися на ніч. Особливо тыя електроприбори, які підключені у одну розетку. Правильно, Лесик, каб не здарилося напруження у сетці. А гэта, до речі, одна з причин узнікнення пожару. Я усё запомнила. Обяцаю усё бездокорно виконувати. А я тебе буду контролювати. Добре, домовилися. І ви, дівчинки і хлопчики, обов'язково притримлюйтеся гэтых простих правил. А теперь давайте уже мультик глядеть.
помнікі, колькі ўжо старонак адолелі. Калі б ты не замінала, больш было б. Шмат будзеце чытаць, галовы разбаляцца. А што рабіць? Лынды ганяць, як ты? А я што лынды ганяю? Я яшчэ больш карыснай справай займаюся. І якой гэта? Да я на картинкі разглядваю, новую сукенку сабе шукаю. А вось і не. Я загадкі разгадваю ў часопісе «Умняша». Паглядзім, які ты, Лесік, разумны. Да я загадкі як арэшкі пстрыкаю. І я люблю іх разгадваць. Мы тебе уважліва слухаем, Кася. Ага, добра. Значыць так, у гэтай істоты адзежка ў палоску. Падобна адзежка яе на матроску. Ну, Легкота якая. Складаней нічога не знайшла. ну дык адказвай, калі ведаеш. Гэта вядома зебра. А вось і не. Тады тыгр. І не ён. Трэба табе біяту ў дарадчыкі браць, бо адзін маю загадку не адолееш. Можа быць, гэта лемур? У яго хвосцік паласаты. Не угадала. Сама, напэўна, нейкую істоту прыдумала. Кася, яна існуе ў свеце ці толькі ў тваім уяўленні? Ну што, здаецеся? У мяне няма больш варыянтаў. А ў цябе, Лесік? Можа, гэта бурундук? Яго таксама поўсць на спінкі ў палоску. Падымайце белы сцяг. Здаемся, давай правільны адказ. Гэта рыбка дасцыл. Вось паглядзіце на яе. Нібы марская зебра ў палоску. І жыве гэтая паласатая рыбка на каралавым рыфе. Ну, Кася, ты б яшчэ каго з чырвонай кнігі загадала. І загадаю. Не крыўдуй, Лесік, яна цябе дражніць. Бо нельга быць такім сур'ёзным. Смейся. Хутка я табе такую загадку прыдумаю. Буду чакаць. А зараз час глядзець мультфільм. Далучайцеся, сябры. Ой, нешта зусім мае вушкі сталі шэрыя. Дай пагляджу. І вочкі не блішчаць. Да блішчаць, усе як звычайна. І настрою няма. І лета. Хачу лета. Кася, трэба пачакаць. Да лета зусім мала засталося. Усяго 4 месяцы. 4 месяцы! Гэта так многа. Гэта нам яшчэ пашанцавала. Уяві, што ёсць месцы на свеце, дзе ўвогуле няма лета. А як гэта? А якія месяцы ў іх замест чэрвеня, ліпеня і жніўня? Ёсць у іх усе месяцы. Але вось, напрыклад, у Грэнландыі ў жніўні тэмпературны слупок падымаецца толькі да 7 градусаў цяпла. І яны заўсёды ў шаліках і шапках ходзяць? Вядома. Ой, не пашанцавала. Так не пашанцавала, во бедненькія. Што я прапусціў? Калі будзеш мяне крыўдзіць, разумнік, я цябе ў Грэнландыю адпраўлю. Не слухай яе, яна жартуе. Хто іх зразумее, гэтых дзяўчынак? Добра, жыві пакуль. Ой, Кася, насмяшыла. Нічога не разумею. Ды гэта мы з Касі узгадывалі месца, дзе лета няма. Яна сумавала, вось я яе і забаўляла. А я ведаю яшчэ адзін выдатны спосаб, як падняць настрой. Зноў скажаш, што гэта цікавы мульцік? Вядома! Гэты сродак усе ведаюць. Сапраўды, пасля прагляду мультфільма заўсёды становіцца весялей. Ну дык хутчэй будзем глядзець. Ну, гляджу, твае вочкі заблішчэлі, Кася. Сапраўды, і настрой у мяне значна палепшыўся. А з добрым настроем у школе веды лепш замацоўваюцца. А на вуліцы на свежым паветры, Кася, станеш яшчэ больш бадзёрай. Ой, давай, Лесік, на выперадкі, хто хутчэй апранецца. Ну і гарэзы, нават не развіталіся. Нешта забыліся? Так, сказаць да пабачэння. Добрага ўсім дня, сябры. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Чакаем